эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. Пиратрус. Отойти от компьютеров, ничего не трогать, телефоны не трогать, поднимаю глаза, там люди в масках вооруженные. Суд разглядел справу снеговика. Сделал снеговик, оказывается, я враг народа, потому что я не имел права без разрешения сельсовета сделать, без их команды, сделать снеговика. Беларусь была гостиная, а что теперь? Последние месяцы они просто усугубили положение иностранцев. Праца беларускай інфармацыйнай кампаніі «Белапан» паралізаваная. Узброеныя супрацоўнікі следчага камітэту і міліцыі зладзілі ў офісе «Пиратрус». Канфіскавалі тэхніку і дакументы. У пастанове на вобшук значыліся 2 крымінальныя справы. Што інкрымінуюць журналістам, высвятляў Ігор Станкевіч. Сіні мікрааўтобус з танаваным шклом заўважылі ў двары дому, дзе месціцца офіс «Белапан» каля 12 гадзіны. Неўзабаве 8 чалавек увайшлі ў будынак і пачаўся ператрус. Я сидела за своим рабочим компьютером, что там писала, и тут хопа, вдруг очень громко там отойти от компьютеров, ничего не трогать, телефоны не трогать, поднимаю глаза, там люди в масках вооруженные. Вот, стало мне очень страшно и сразу так плохо себя почувствовала. Тацяну Бублікаву неўзабаве забрала хуткая. Адваката ў офіс не пусцілі. Паспрабаваў потрапіць у офіс, мне адкрылі невядомыя ў масках і сказалі, што адбываецца вобшук, і яны мяне ўжо туды не дапусцяць, паколькі гэты вобшук пачаўся. Галоўны рэдактар агенцтва Ірына Леўшына трапіла ў рэдакцыю, калі ператрус ужо ішоў. На некаторы час тэлефон Ірыны ды іншых журналістаў, якія заставаліся ў рэдакцыі, былі недасяжныя. Елена, у нас закончился обыск, никого не забрали, но изъяли ту технику. Я, к сожалению, не могу сказать немного, потому что когда приехала, тут уже все было в процессе. То есть меня запустили и не выпустили. Ператрус цягнуўся амаль 3 гадзіны. Праца рэдакцыі аказалася цалкам паралізаваная. В ходе 3-часового обыска изъяли некоторые рукописные записи, некоторые документы, около 10 жестких дисков от компьютеров и 2 жестких диска от локального сервера. Ператрус праводзіўся ў межах справы затрыманага 12 студзеня Андрэя Александрова. Некалькі гадоў ён быў намеснікам дырэктара, а апошнім часам актыўна супрацоўнічаў з «Белапан». Яго падазраюць у дачыненні да дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Мы бачым, што ўлады пачынаюць год за шквалу рэпрэсій супраць медыя. Калі на пачатку года у нас было всего некалькі журналістаў, якія сидзелі па крымінальных справах, то напрыканцы года спачатку справа прэс-клуба ўзнікае, цяпер справа Андрэя Александрова і вось гэтыя ператрусы. Ціск зазнаюць ледзь не ўсе прадстаўнікі незалежнай журналістыкі. Белсаюздрук скасаваў дамову аб распаўсюдзе з рэдакцыяй газеты «Новы час». З лютага газета не будзе больш прадавацца ў шапіках. А берасцейская друкарня пасля 18 гадоў супрацы адмовілася друкаваць незалежную брэсцкую газету. Я журналист, я журналист. Да вы что, не видите, что я журналист? Кто вы такой? Представьтесь, пожалуйста. На сённяшні дзень 15 прадстаўнікоў незалежных медыяў пад крымінальным пераследам. 9 з іх у следчым ізалятары. Сярод іх журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева. Свободу журналістам! Свободу журналістам! Ігор Станкевіч, Белсат. Бадай яшчэ ніколі не было столькі палітычных дыскусіяў наконт хакею. І зноў у Еўрапарламенце заклікаюць адмовіцца ад правядзення чэмпіянату свету па хакеі ў Беларусі. Краіне, дзе людзей хапаюць на вуліцы і кідаюць за краты. Спартоўцаў у тым ліку. Чаму пры такой сітуацыі федэрацыя не спяшаецца адмяніць спаборніцтва, высвятляла Дыяна Радкевіч. І зноў дэпутаты Еўрапарламенту змагаюцца з правядзеннем чэмпіянату свету па хакею ў Менску. Гэтым разам Роберт Бедрань і Пятра Саўштравічус накіравалі супольную заяву ў Міжнародную федэрацыю хакею. Разве кто-нибудь думает о чемпионате футбола в Северной Корее? Нет. По-моему, Лукашенко уже подходит к такому статусу. Перанос чэмпіянату меў стаць чарговай санкцыяй у бок рэжыму Лукашэнкі. Гэта пытанне не спартовае.
гэта пытанне не бяспекі эпідэміялагічнай, гэта пытанне палітычнае і гэта пытанне легітымацыі альбо нелегітымацыі дзеючай улады. Занепакоенасць выклікаў візіт прэзідэнта хакейнай федэрацыі Рэне Фазеля ў Беларусь, падчас якога той абдымаўся з Лукашенком и казаў о примирении улады з оппозицией. Он сам ничего не решает. Все будет решать комиссия ИХФ, где большинство членов настроены против проведения чемпионата мира в Минске в таких условиях. Пасля сустрэчы ўлады Беларусі апублікавалі заяву. Між іншага, факты выключэння беларускіх спартоўцаў са зборных назвалі беспадстаўнымі. Тым часам Беларускі фонд спартовай салідарнасці паведаміў нам, што звольненыя 17 спартоўцаў нацыянальных каманд, 12 з якіх так і не вярнулі сабе месца. Прэтэнзіі да старшыні Беларускай федэрацыі Дмітрыя Баскава ў заяве тлумачаць прынцыпам прэзумпцыі невінаватасці. Хоць гэты прынцып не працуе для тысяч іншых беларусаў. І дзе следства, якое вядзецца, дзе чалавек, якога можна, у адносінах да якога можна сказаць, што ён там не вінаваты пакуль, да, няма суда, але ён падазраецца альбо абвінавачваецца ў здзяйсненні гэтага злачынства. На жаль, на сёння мы гэтага не бачым. Чаму ж федэрацыя не спяшаецца адмяніць спаборніцтвы ў Беларусі? Па-першае, засталось не вельмі шмат часу дзеля таго, каб падрыхтаваць на нармалёвым узроўні такое мерапрыемства. А па-другое, у Беларусі, мы ведаем, дзякуючы каму, дастатковая колькасць ледовых арэнаў. У Латвіі такой колькасці няма. Адпаведна, Латвія не можа чыста тэхнічна правесці гэта мерапрыемства самастойна. Яшчэ адна перашкода ў пераносе – эпідэмія. Не ўсе краіны гатовыя прыняць чэмпіянат з-за небяспекі каронавіруса. Канчатковае рашэнне пра месца спаборніцтваў прымуць на паседжанні Рады міжнароднай хакейнай федэрацыі ў канцы студзеня. Діяна Радкевіч, Белсат. Яшчэ 5 асобаў дадалося да спісу беларускіх палітвязняў. Цяпер зняволеных паводле выключна палітычных матываў 183 чалавекі. Некаторыя з іх сёння судзілі. Падрабязнасці ў Ірыны Дарафейчук. Сённяшні судовы дзень у Менску адметны тым, што распачаўся разгляд адразу некалькіх крымінальных справаў. У судзе Кастрычніцкага раёну Менска суддзя Вольга Няборская пачала разгляд справы 18-гадовых Соф'і Малашевіч і Ціхана Клюкача. Маладзёнаў вінавацяць у тым, што 6 верасня падчас маршу пратэсту яны распісалі фарбай з балончыкаў шчыты амапаўцаў, а таксама ўдзельнічалі ў падрыхтоўцы масавых беспарадкаў. Акрамя таго, Соф'ю абвінавачваюць у публічнай абразе кіраўніка дзяржавы. Паводле пракурора, яна наўмысна і супрацьпраўна дэманстравала плакат са зневажальным надпісам. Абодвух маладзёнаў праваабаронцы прызналі палітвязнямі. Яшчэ адна крымінальная справа, разгляд якой пачаўся ў судзе Савецкага раёну Менску, датычыць падзеяў 10 і 11 жніўня, калі пачаліся пратэсты супраць выбарчых фальсіфікацыяў. Фігуранта справы вінавацяць у тым, што ён удзельнічаў у масавых беспарадках, а таксама разам з іншымі удзельнікамі захапіў машыну камунальных службаў і заблакаваў рух на вуліцы Прытыцкага. Справа ж, якую пачала разглядаць суддзя Таццяна Пірожнікава ў судзе Маскоўскага раёну, датычыць падзеяў, што адбыліся амаль за месяц да выбараў. Тады на вуліцы выйшлі людзі, незгодныя з вынікамі рэгістрацыі кандыдатаў на прэзідэнта. 20-гадовага Уладзіміра Хомічкава абвінавачваюць у непадпарадкаванні законным патрабаванням прадстаўніка ўладаў, аказанні супраціву і ў гвалце супраць міліцыянтаў. Не спыняюцца суды і па-за Менскам. У судзе Гомельскага раёну суддзя Тамара Застаўнецкая вярнула на дапрацоўванне справу снегавіка, ці дакладней, справу яго стваральніка, жыхара вёскі Маркавічы Сергея Качалова. Сделал снеговик, оказывается, я враг народа, потому что я не имел права без разрешения сельсовета сделать без их команды, сделать снеговика. Фігурка з надпісам «Жыве Беларусь» з'явілася на падворку яшчэ ў снежні. На пачатку студзеня на яе стваральніка склалі пратакол за несанкцыянаваны пікет. У Віцебску мелі адбыцца судовыя паседжанні ў справе 6 жанчын, затрыманых учора ранкам падчас шпацыру са скандынаўскімі палкамі ў лесе. Мы не выкарыстоўвалі ні відэо, нічога мы не выкарыстоўвалі, сцягамі ніхто не махаў. Мы толькі разміналіся перад тым, как уже канкрэтна прыступіць да трэніроўкі, да адмысловай трэніроўкі. Жанчын абвінавацілі ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі і дзень пратрымалі ў пастарунку, але разгляд справы ў выніку перанеслі на наступны тыдзень. Праваабаронца Леонід Судаленко адзначае, што судовая сістэма ў Беларусі дзее сёння не для кантралявання законнасці.
Калі зараз чалавек выказвае свае перакананні, публічна выказвае свае перакананні, ён будзе абавязкова пакараны, таму што ўлада пайшла па шляху пераследу усіх незгодных з афіцыйнай палітыкай. Пра шырокамаштабныя жорсткія рэпрэсіі ўлада ў Беларусі кажуць міжнародныя праваабаронцы. У сусветнай справаздачы 2021, якую ўжо 31 раз складае праваабарончая арганізацыя Human Rights Watch, ситуации у Беларуси присвячены особный раздел. Ирина Дорофейчук, Белсат. Беларусь спачатку стала другім домам, а пасля з яго проста выкінулі. Такі лёс напаткаў замежнікаў, якія дзесяцігоддзямі жылі ў нашай краіне, стварылі сем'і, плённа працавалі, а ўвосень выйшлі на акцыі пратэсту. Пра дэпартацыю і паламаныя лёсы людзей. Хрысціна Чарняўская. Спадара Вадзіма затрымалі 19 лістапада падчас дваровай імпрэзы. Пасля суда за Крэсціна яго перавялі ў цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў, дзе ён трапіў у адну камеру з кубінцам Роберта Вальдэсам Касануэва. Ось, калі ён сказаў Роберта, я пазнаў яго па гэтаму фотаздымку, які я бачу. На Крэсціна Роберта адбываў 15 сотняў за ўдзел у маршы народу ўладзе, які прайшоў 8 лістапада. Аднак па сканчэнні адміністрацыйнага арышту выйсці на волю ён не спадзяваўся, бо разумеў, яго можа чакаць дэпартацыя на Кубу. Мы кажам, дык што, поедзеш на цёплую Кубу, на радзіму. Ён говоріць, а мяне там за гэта могуць увогуле ў турму на шмат гадоў і увогуле могуць там знісці. Таму што кубінскі ўрад падтрымаў Лукашэнку, і, значыцца, Роберта выступае супраць кубінскага рэжыма. Сувязяў з радзімаю кубінец не падтрымлівае. 30 гадоў мужчына жыў у Беларусі, мае тут сям'ю і 3 дзяцей, у тым ліку непаўнагадовага сына. Ён нас, як бы сказаць, паважае, беларуса. Нешта ж яго тут трымае. Ён усё, говоріць, я ўсё бачыў гэта, што прыход у Лукашэнкі да ўлады і разумеў, што гэта будзе, як і ў нас. Это дыктатура. І што справы ідуць дрэнна. Вымушаны быў пакінуць тэрыторыю краіны яшчэ адзін наш герой. Нарадзіўся і вырас Александр у Беларусі, мае тут сталую працу і сям'ю. Аднак пасля затрымання 10 жніўня на акцыі, у якой ён фактычна не браў удзелу, і штрафу паводле артыкулу 23.34, яго выклікалі ў аддзел міграцыі, бо ён грамадзянін іншай краіны. Паразмаўляць з намі Александр пагадзіўся на умовах ананімнасці дзеля бяспекі сваіх родных. Работники сначала сами не знали, как это будет, а потом сказали, что все серьезно и вас депортируют в любом случае. Осталось, остальное дело времени, что они не могут ничего сделать, только срок, насколько депортация, потому что пришел из Минска приказ. Са жніўня да снежня мінулага года ў грамадскую прыёмную праваабарончай арганізацыі Human Constanta звярнуліся каля 80 замежнікаў. Усе яны атрымалі рашэнне аб выдварэнні з Беларусі за ўдзел у мірных акцыях пратэсту. Праваабаронцы мяркуюць, што такіх выпадкаў значна болей. Законодательство наше, оно не содержит такого прямого основания для выдворения иностранца, как участие в несанкционированном мероприятии. У нас есть статья, по которой можно выслать иностранца за административное правонарушение, но таких правонарушений должно быть 5 в течение календарного года, 5 и более. Найчасцей аддзелы грамадзянства і міграцыі ў якасці падставы для выдварэння абіраюць шырэйшыя паняткі, пагрозы нацыянальнай бяспецы, грамадскаму парадку ды іншыя. Пры гэтым не працуюць аніякія змягчальныя акалічнасці. Последние месяцы они просто усугубили положение иностранцев, и такая практика очень частая. У нас большое количество кейсов, когда иностранцы проживают в Беларуси или с раннего возраста, или на протяжении продолжительного срока, это и 10 лет, и 20, и 30. То есть у них все связи налажены только с Беларусью, со страной гражданства фактически их ничего не связывает. В данном случае АГИМ все равно принимает решение о высылке. Каб падбадзёрыць свайго замежнага знаёма, гаспадар Вадзім дасылае Роберта лісты. Толькі адказаў ад яго пакуль не атрымаў. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Пайшоў з жыцця патрыярх беларускага жывапісу. На 98-м годзе памёр Леанід Шчамялёў, народны мастак Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі. Яго называлі легендай айчыннага мастацтва, а ягоную творчасць летапісам эпохі.
нашей краины. Господи, их столько, что тут не поместится. Поэтому то, что здесь представлено, это какая-то небольшая часть то, что я делаю. За люди, отношение к ним, отношение к природе. Вот все, что есть у меня. Жизнь и Светлана Николаевна. Да. И так, если бы не было этого, тогда не было бы ничего. Самое интересное – это жизнь, которую ты любишь, которую ты ценишь и о которой думаешь всегда. Интересно открыть мир. Но я не открыл мир, я его повторяю. Беларусы летась купілі амаль на 20% менш аўтаў. Паводле статыстыкі Беларускай аўтамабільнай асацыяцыі амаль 3/4 прададзеных машынаў расійскай вытворчасці. Больш пачалі набываць і аўтамабілі ў беларускай зборкі. Цяпер гэта 17% ад усіх продажаў. Мы спыталі жыхароў Палесся, пры якіх умовах яны б купілі новы джылі, зроблены ў Беларусі. В принципе, я еще на ней не ездила, но я хочу, потому что я вижу отзывы, слышу, людям нравится, почему нет? Нет, не купил бы при условиях. Ну, во-первых, ценовая категория. Может, если бы кредит был меньше, то, может быть, и то, я считаю, нецелесообразно, потому что буквально через 3 года она никому не будет нужна. Я ее не смогу продать за те же самые деньги, которые я потрачу при покупке ее. Общаюсь с знакомыми, которые ездят то же самое на государственных машинах, что буквально через год они начинают ржаветь, ломаются, и то есть не предназначены они. Проще взять действительно там какую-нибудь поддержанную иномарку, которая будет 5 лет, и кататься на ней греха не знать, чем ту же самую новую джили. Купил бы, если бы кредит льготный был до 5%. А так сама машина мне нравится, особенно Coolray. За такую цену он дорого стоит. За такую цену, как он есть, я бы не брал бы. Я бы лучше иномарку взял бы поношенную, но хорошую. Сёння 159-й дзень пратэстаў. Цяпер яны пераважна лакальныя і вельмі крэатыўныя. Наступны наш сюжэт складзены цалкам з вашых відэа і фотаздымкаў. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Свободу Игорю Лосику! Свободу Игорю Лосику! Да пошла бы ты в лесовон, забери с собой ОМОН. Живе Беларусь! Дачакаліся, зіма па-сапраўднаму пачынае валадарыць. Ужо заўтра абяцаюць маразы месцамі да 22 градусаў. Паслязаўтра амаль 30 градусаў марозу. Па-ранейшаму будзе цёпла ля экранаў тэлевізараў. Заставайцеся з Белсатам, дзе цяпер будзе размова пра тое, ці гатовы Лукашенка пайсці на палітычную амністыю. Разбіраюцца палітычны аглядальнік Ігар Ілляш і Святлана Калінкіна. А я са спадарствам развітваюся. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе.